Больш за 130 новобранцаў вайсковай часці 55-24 прынялі прысягу ў Віцебску. Клятву на вернасць радзіме ваеннаслужачыя прынеслі на знакавым для кожнага жыхара вобласці месцы – плошчы Перамогі. Абяцанне быць адданым свайму народу прагучалі ў прысутнасці прадстаўнікоў гарадскіх уладаў, камандавання часці і ветэранаў узброеных сіл. У гэты хвалюючы і адказны момант маладых ваеннаслужачых падтрымалі родныя і блізкія. Пасля прыняцця прысягі байцоў чакала першае ў іх военном житті звольнение. Что касается военнослужащих учебного сбора, за истекшие 3 недели они уже полностью освоили навыки общей войсковой подготовки, уверенно выполняют упражнения стрельб из автомата, ну и в целом становятся настоящими военнослужащими внутренних войск, которые в состоянии выполнять те задачи, которые возложены на соединение по предназначению. Мы горды за них, горды за то, что они не струсили. Вот. На них, конечно, возлагаются большие обязанности. Воинская присяга, которую они сегодня приносят, да, это долг. Долг нас защищать. Пошел служить осознанно, умения, навыки, навык обращения с оружием, физическая подготовка разнообразная, да и просто хотелось защищать свою страну. Разам з ваеннаслужачымі ўрачыстую клятву на плошчы Перамогі прынеслі і каля 90 выхаванцаў ваенна-патрыятычнага клуба «Віцязь». Школьнікі паабяцалі быць дастойнымі грамадзянамі сваёй краіны. На галоўнай плошчы абласнога цэнтра для гараджан арганізавалі выставу ваеннай тэхнікі і ўзбраення. Усіх жадаючых частавалі салдацкай кашай.